У гады Вялікай Адчыннай вайны на тэрыторыі Беларусі з нямецка-фашысцкімі захопнікамі змагаліся больш за 25 тысяч дзяцей і падлеткаў. У мірны час гэта былі звычайныя хлопчыкі-дзяўчынкі. Але, калі над радзімай навісла пагроза, яны сталі на абарону роднай зямлі разам з дарослымі. Былі разведчыкамі, падпольшчыкамі, санітарамі, нават удзельнікамі баявых аперацый. Многія былі параненыя, кантужаны, некаторыя з іх гераічна загінулі. Сярод іх Зінаіда Партнова, Марат Казей, Фрыц Царыкаў, якім пасмяротна прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Адным з такіх непаўналетніх змагароў быў і мой прадзед Міхаіл Некрашевіч. Ужо ў верасні 1941 года ён 16-гадовым юнаком трапіў у партызанскі атрад Васіля Каржа, які дзейнічаў на Піншчыне. З першых дзён разам з другімі партызанамі Міхась хадзіў на заданні. Сам камандзір атрада хваліў хлопца за смеласць і рашучасць. Міхаіл Алексеевич Некрашевіч узнагароджаны ордэнам Айчыннай вайны першай і другой ступені, медалём партызану Айчыннай вайны, медалём за перамогу над Германіяй у Вялікай Адчыннай вайне 1941-1945 гадоў. Аб сваім продку я расказала на старонках газеты «Зорка». У гэтай газеце з 1971 года існуе праект «Батальён беларускіх армян». Тут сабраны імёны сыноў палка, партызанскіх сувязных, разведчыкаў. За гады дзейнасці праекта занатавана больш за 750 імёнаў герояў. Імя Міхаіла Некрашевіча было ўнесена ў спіс гэтага батальёна загадам нумар 153 ад 9 мая 2025 года. Я ганаруся гэтым фактам і хачу, каб імёны ўсіх беларускіх армян сталі вядомымі і былі ўвекавечаны.